Міхась Ванькоў, Васількі. Немцы, мільганула страшная думка. І ён не глядзеў на іх, не хацеў глядзець, пакуль не зніклі іх цяжкія крокі. Ён убачыў кроў. У крыві была рука сястрычкі. Міколку стала вельмі горача, падкашваліся ногі. Але ён устаў, выцер успацелы лоб, стараючыся зразумець, што ж адбылося з ім, што адбылося з маці, з яго маленькай сястрычкай. Узрушана шалахцела дзедава груша-дзічка. Самотныя пчолы ляталі, кружыліся вакол спелых груш-гнілушак. Трывожна шчабятала дробнае птаства. І толькі сонейка спакойна ўгравала саламяную страху, чырвоныя вярхіні пад акном. А на сэрцы было пуста і чорна. Нібы ўзяў хто маленькае Міколава сэрца і выціснуў з яго ўсю гарачую кроў. І каменнем павісла над ім неадчэпная думка. Нешта ж трэба зрабіць.